Добрый дзень, шаноўныя сябры! Шчыра вітаем усіх, хто глядзіць гэтую відэапрэзентацыю, і сёння мы вельмі рады прадставіць вашай увазе чарговы раздзел нашага маштабнага віртуальнага праекта «На хвалі часу у плыні жыцця», прымеркаванага да стагоддзя літаратурнага аб'яднання «Маладняк». Зараз мы знаходзімся ў зале беларускай літаратуры каля кніжнай выстаўкі «Недапісанае слова», прысвечаны 120-годдзю з дня нараджэння Кузьмы Чорнага, які з'яўляўся сябрам літаратурнага аб'яднання «Маладняк». А цяпер пазнаёмімся з нашым праектам. Бібліятэка распачала працу над праектам яшчэ ў 2019 годзе. Яго падрыхтоўка разлічана на доўгі перыяд часу, да 2023 года. Праект ажыццяўляецца пры ўдзеле 4 арганізацый: Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, выдавецкага дома «Звязда», у прыватнасці часопіса «Маладосць» і Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва. З дзейнасці ў літаратурным аб'яднанні «Маладняк» пачынаўся творчы шлях многіх таленавітых пісьменнікаў. Гэта як вядомыя Змітрок Бядуля, Максім Лужанін, Міхай Слынькоў, Петрусь Броўка, так і пісьменнікі рэпрэсаваныя, многія з якіх загінулі ў крывавую ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года. Іх імёны пачалі выходзіць з ценю зусім нядаўна. Сярод іх Адам Бабарэка, Уладзімір Хадыка, Валерый Маракоў і іншыя. У межах праекта ідзе праца над стварэннем серыі віртуальных раздзелаў пра пісьменнікаў-юбіляраў, якія з'яўляліся сябрамі літаратурнага аб'яднання. Так, ужо прэзентаваны раздзелы да 110-годдзя Валерыя Маракова, 120-годдзя Адама Бабарэкі, 115-годдзя Уладзіміра Хадыкі. У ліпені будзе прадстаўлены раздзел, прысвечаны 120-годдзю Уладзіміра Дубоўкі, а ўжо зараз рыхтуюцца наступныя раздзелы да 115-годдзя Янкі Скрыгана і Андрэя Александровіча. А сёння мы прадстаўляем новы раздзел, прысвечаны Кузьму Чорнаму, юбілей якога адзначаецца 24 чэрвеня. Раздзел выбудаваны згодна агульнай структуры праекта. Гэта жыццёвы і творчы шлях, творчая спадчына пісьменніка, літаратура, прысвечаная Кузьму Чорнаму, фотагалерэя і ўшанаванне памяці пісьменніка. У першым раздзеле сабрана інфармацыя пра жыццёвы і творчы шлях Кузьмы Чорнага. Тут можна даведацца пра ўсе этапы яго жыцця, дзіцячыя і юнацкія гады, пра творчы псеўданім пісьменніка, маладнякоўскі і ўзвышаўскі перыяды. Матэрыял раздзела аздоблены шматлікімі фатаграфіямі з розных перыядаў жыцця пісьменніка, на якіх мы можам убачыць яго родных і сяброў, дакументы Кузьмы Чорнага, як, напрыклад, на слайдзе, анкета ўдзельніка першага маладнякоўскага з'езду, ці убачыць, як выглядала Нясвіжская настаўніцкая семінарыя, у якой вучыўся Кузьма Чорны. У раздзеле ёсць спасылкі на поўныя тэксты першых зборнікаў Кузьмы Чорнага 1925 года, серыі «Кніжніца маладняка». Гэта апавяданні і срэбра жыцця. 14 кастрычніка 1938 года Кузьма Чорны быў арыштаваны. 8 месяцаў ён правёў у мінскай турме, 6 з якіх знаходзіўся ў камеры адзіночцы. Перажыў катаванні і здзекі. У раздзеле прадстаўлены вытрымкі з дзённіка Кузьмы Чорнага, які Васіль Быкаў называў красамоўным дакументам эпохі. Сёння са старонак дзённіка мы, сучасныя беларусы, можам даведацца, як жылі людзі пакалення Кузьмы Чорнага, што ім давялося вытрымаць і пераадолець. У другім раздзеле, які называецца «Шчасце пісаць аб народзе», сабрана творчая спадчына Кузьмы Чорнага з фондаў нашай бібліятэкі. У слайдерах размешчаны вокладкі збораў твораў і выбраных твораў пісьменніка, асобныя аўтарскія кнігі. Творы Чорнага ў перакладах на іншыя мовы свету, у прыватнасці на рускую, украінскую, латышскую, балгарскую, эстонскую і іншыя мовы. Спецыяльна для праекта мы алічбавалі ўсю прыжыццёвую спадчыну пісьменніка, якая ёсць у нашых фондах. Гэта 26 кніг, сярод якіх і аўтарскія выданні, і выбраныя творы, творы розных жанраў, тут і раманы, аповесці, творы для дзяцей, п'есы, апавяданні. Цяпер кожны карыстальнік можа чытаць любое выданне ў нашым праекце па спасылцы ці спампаваць сабе любую з гэтых кніг.
Таксама ў раздзеле размешчаны бібліяграфічны спіс прыжыццёвых публікацый аўтара ў перыядычных выданнях, пачынаючы з 1920 па 1944 год, якія захоўваюцца ў нашых фондах. Наяўнасць шыфра дапаможа замовіць газету ці часопіс па электроннаму каталогу. Кузьма Чорны быў вядомы як перакладчык з рускай, чэшскай, грузінскай моў. У слайдары размешчаны вокладкі кніг з асобнымі перакладамі пісьменніка з фонда нацыянальнай бібліятэкі. Гэта творы Владзіміра Караленкі, Аляксандра Астроўскага, Максіма Горкага і іншых аўтараў. Трэці раздзел, які называецца «Пісьменнік вялікай душы», прадстаўляе літаратуру пра Кузьму Чорнага. Жыццё і творчасць пісьменніка добра даследавана. Яму прысвечана шмат навуковых манаграфій, літаратуразнаўчых артыкулаў, выдадзена шмат успамінаў пра пісьменніка, яго сучаснікаў, сяброў і калег. Па творчасці Чорнага абаронена больш за 20 дысертацый. У слайдары размешчаны вокладкі манаграфій, пачынаючы з 1954 года да сучаснасці. Тут кнігі Алеся Адамовіча, Івана Науменкі, Івана Кудраўцева, Мікалая Луферава, Міхася Тычыны, Мікалая Мішчанчука, сучасных даследчыкаў і многіх іншых. У раздзеле прапануюцца бібліяграфічныя спісы артыкулаў з кніжных і энцыклапедычных выданняў, спісы аўтарэфератаў і дысертацый, спісы артыкулаў з часопісаў і газет, пачынаючы з 1932 года да сённяшняга часу. Усё гэта ёсць у нашых фондах. Сапраўдным падарункам для нашых чытачоў, для даследчыкаў творчасці Кузьмы Чорнага стануць сучасныя публікацыі, якія з дазволу аўтараў былі алічбаваны і сёння даступны ў поўным аб'ёме. У прыватнасці гэта артыкулы Алеся Бельскага, Ганны Запартыка, Віктара Жыбуля, Святланы Воцінавай, Тацяны Лаўрык і Аксаны Данільчык. Кузьма Чорны быў вядомы не толькі як класік беларускай прозы, але і як таленавіты драматург. Яго творы неаднаразова ставіліся на беларускай сцэне, у якіх ролі выконвалі такія вядомыя акцёры, як Стэфанія Станюта, Глеб Глебаў, Владзімір Дзядзюшка, Леанід Рахленка, Геннадзь Гарбук і іншыя вядомыя беларускія артысты. Таму наступны раздзел мы прысвяцілі спадчыне пісьменніка ў тэатральным мастацтве. Тут сабраны матэрыял пра пастаноўкі твораў вядучымі беларускімі тэатрамі, шмат фатаграфій з фондаў Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва, з фондаў нашай бібліятэкі. На фота прадстаўлены фрагменты са спектакляў «Бацькаўшчына», «Ірынка», «Уласнасць» па рамане «Трэцяе пакаленне», сцэны з тэлеспектакля «Вялікае сэрца». Ёсць фотаздымкі фрагментаў з фільма «Ноч пры дарозе», у якім іграў Геннадзь Гарбук. Гэты раздзел, дзякуючы сабраным якасным фотаздымкам, якія можна спампоўваць, будзе карысным для даследчыкаў беларускага тэатральнага мастацтва і для ўсіх, хто цікавіцца гісторыяй тэатра. Надзвычай цікавым з'яўляецца раздзел фотагалерэя. Сюды ўключаны фотаздымкі і дакументы, якія захоўваюцца ў фондах нашых партнёраў, у архіве музея і музеі гісторыі беларускай літаратуры, а таксама ў літаратурным музеі Кузьмы Чорнага ў Цімкавічах. Усе фотаздымкі можна спампоўваць, подпісы да іх дакладна вывераны з дапамогай супрацоўнікаў названых устаноў. Іх можна выкарыстоўваць у навуковых артыкулах. Для лепшага ўспрымання мы падзялілі фотаздымкі на 4 раздзела. Тут прадстаўлены фота з сямейнага альбома. Гэта фотаздымкі Кузьмы Чорнага і яго родных з розных гадоў жыцця, фота яго сястры і братоў, жонкі і дачкі. Асобна размешчаны групавыя фотаздымкі Кузьмы Чорнага з пісьменнікамі, з удзельнікамі «Маладніка» і «Узвышша», калектывамі газеты «Звязда», «Савецкая Беларусь», з сябрамі і калегамі, Адамам Бабарэкам, Кандратам Крапівой і іншымі. Вельмі цікавы слайдер, рукапісы, лісты і рэчы Кузьмы Чорнага. Тут можна пазнаёміцца з арыгінальнымі лістамі самога аўтара, выявамі дакументаў, копіямі рукапісаў твораў і машынапіснымі матэрыяламі. Карыстальнікі могуць убачыць асабістыя рэчы пісьменніка з фондаў літаратурнага музея Кузьмы Чорнага. Тут яго малюнкі, паліто пісьменніка, яго самавар і іншыя цікавыя рэчы. У раздзеле можна асобна пазнаёміцца з лістамі Кузьмы Чорнага да сябра, пісьменніка і літаратурнага крытыка Адама Бабарэкі. Гэта эпісталярная спадчына, якую складаюць 7 лістоў, з'яўляецца асабістым архіўным фондам Бабарэкі і яго сям'і, што сёння захоўваецца ў Беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва.
Вядома, што летам 1930 года у сувязі з арыштам і высылкай Бабарэкі сябры развіталіся назаўсёды. Перапіска ва ўмовах таго часу была немагчымай і не ўсё захавалася да нашых дзён, але сёння гэтыя 7 лістоў з'яўляюцца найкаштоўнейшай крыніцай для вывучэння жыцця і творчасці Кузьмы Чорнага. Апошні раздзел «Ушанаванне памяці» прадстаўляе значны аб'ём інфармацыі пра разнастайныя мерапрыемствы, якія ладзіліся ў гонар пісьменніка. Тут і вуліцы, мемарыяльныя знакі, кніжныя выстаўкі, фільмы, літаратурна-мастацкія экспазіцыі, прэзентацыя кнігі Кузьма Чорны «Чалавек – гэта цэлы свет», якая выйшла ў 2016 годзе. На слайдзе вы можаце ўбачыць рукапіс верша Васіля Віткі Алешына, які пісьменнік прысвяціў Кузьму Чорнаму. Вобраз Кузьмы Чорнага неаднаразова натхняў беларускіх мастакоў. У раздзеле сабраны і алічбаваны жывапісныя, графічныя і скульптурныя партрэты Кузьмы Чорнага, работы Заіра Асхура, Івана Ахрэмчыка, Хаіма Ліўшыца, Лазара Рана і многіх іншых мастакоў. Беларускія мастакі таксама стваралі ілюстрацыі да твораў пісьменніка. У праекце размешчаны рэпрадукцыі Арлена Кашкурэвіча, Мікалая Гуціева і іншых. Вельмі цікава адзначыць, што літаральна на гэтым тыдні ў Мінску на вуліцы Кузьмы Чорнага на фасадзе жылога дома з'явіўся партрэт пісьменніка, але гэты праект яшчэ да канца не рэалізаваны. Падчас работы над праектам бібліятэка наладзіла сумесную працу з літаратурным музеем Кузьмы Чорнага, які знаходзіцца ў аграгарадку Цімкавічы Капыльскага раёна Мінскай вобласці, дзе прайшло дзяцінства і юнацтва пісьменніка. Дзякуючы гэтаму плённаму супрацоўніцтву Нацыянальная бібліятэка атрымала шмат каштоўных матэрыялаў з фондаў музея. Тут і малюнкі Кузьмы Чорнага, і яго асабістыя рэчы, абрус, вытканы маці пісьменніка, фатаграфіі залаў музея і яго асобных экспанатаў. Спадзяёмся, што фотаздымкі натхняць вас на паездку ў Цімкавічы і наведванне літаратурнага музея Кузьмы Чорнага, у якім сёння нават можна пачуць голас пісьменніка, зафіксаваны на магнітнай стужцы. Такім чынам, праект «На хвалі часу ў плыні жыцця» і раздзел, прысвечаны Кузьму Чорнаму, значна палягчае працу з дакументамі даследчыкам, гісторыкам і ўсім, хто цікавіцца гісторыяй беларускай літаратуры. Дзякуючы поўным тэкстам прыжыццёвых выданняў пісьменніка, галерэі фотаздымкаў, копій дакументаў і рукапісаў, праект становіцца яшчэ больш каштоўным і значным. Напрыканцы хацелася б выказаць словы шчырай падзякі партнёрам праекта, Дзяржаўнаму музею гісторыі беларускай літаратуры, літаратурнаму музею Кузьмы Чорнага, часопісу «Маладосць» за актыўную папулярызацыю віртуальнага праекта і ўдзел у яго стварэнні, Беларускаму дзяржаўнаму архіву музею літаратуры і мастацтва, а таксама ўсім аддзелам нашай нацыянальнай бібліятэкі, якія садзейнічаюць ажыццяўленню нашай сумеснай праектнай дзейнасці. Дзякуй за ўвагу.